Каю! Парасон, парасон. Там, дзе жыве наш сябар Пакаё, стаіць файны сонечны дзень. Прывітанне, Пакаё! Вітаю! А ты ведаеш, што гэта? А вы скажаце, Пакаё, што гэта такое? Парасон! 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 Так, гэта парасон, Пакаё. Парасон! Малайчына! Ён патрэбны для... Вох, ясна. Пакаё хоча сам разабрацца. Гэта слушна, Пакаё. Ладно, што ў нас тут? Файны, сонечны... І крыху ветраны дзень. Глядзі, там Лула. Открыты. Закрыты. Открыты. Так, ён бывае адкрыты і закрыты. Малайчына. Ой, Пакаё. О, не. Вох, ну і як табе цяпер адтуль спусціцца? А, ясна. Як я і казаў, файны і часамі крыху ветраны дзень. А, ну так, Пакаё, можа, зірнеш яшчэ разок? Што гэтым парасонам можна рабіць? Чуеш, нехта кракае? Пата! Хавацца! От так, Пакаё, вельмі добра. Пата! Пата! Што такое? Пата! Што?
Думаєш, парасон рухався? Упевнений? Пата! Тепер там пата. Нічого, Пата, ти зможеш вилізти. Слоня! Вітаю, слоня. Може, слоня ведає, для чого потрібний парасон? Цікаво, куди вона пішла? О, слоня, який цудовний спосіб використання парасона. Але, баюся, парасон спатрэбіцца для чагосьці іншага і хутка. Здаецца, пакаёй яго сябры зараз прамокнуць. Калі не... Пакаё, знойдзеш што-небудзь, што не дасць табе прамокнуць. А можа, нехта з вас падкажа, што дапаможа пакаё? Парасончик! Парасон! Правильно, пакаё. Парасон хавае ад дажджу. Віншуем, пакаё. Ну, як я і казаў. Сёння прахалодны, ветраны, хмарны, дажджлівы, сонечны і файны дзень для пакаё і яго сяброў. А дзякуючы вам і пакаё, усе засталіся сухія. Бывайце, убачымся. Шчыра дзякуем Паўлу і Кацярыне Хівукам, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, Міхаілу Анфімаву, Алесі Мірону Савановичам, Кацярыне Варажун, Лявону Спіридонаву, Сергею Адзянцу, Маланцы Мацею Ваяйковым, Александру Стэльмачонку, Сергею Еніну, Яўгену Бараноўскаму і ўсім фундатарам за падтрымку.